Самая масавая акцыя была, безумоўна, 16 жніўня, калі ў Гомелі выйшла каля 20 тысяч чалавек, і гэта было звязана з агульным настроем. Ну, у цэлым можна казаць пра некалькі такіх перыядаў. Вось першы перыяд – гэта супрацьстаянне 9, 11, 12 жніўня, потым пачынаецца жорсткія дзеянні ўладаў, і пасля гэтага жаночы рух, пасля гэтага уздым і рэакцыя грамадства на жорсткасць уладаў. Ну і вось прыходзіць да піку 16 жніўня, ну і пазней ужо штотыднёвыя акцыі, якія паступова ўлады ўсё ж такі імкнуліся прыдушыць, і на сённяшні дзень складана даволі ў Гомелі правесці акцыю. Тут ўсё ж такі не так шмат удзельнікаў, пагэтаму улады спачатку пачалі праводзіць зачыстку ў невялічкіх раённых цэнтрах, но потым дайшлі да Гомеля. І зразумела, што заклікаць людзей, ведаючы, што іх чакае альбо штраф, альбо арышт, ну гэта не зусім правільна такая стратэгія. Пратэст нікуды не сыходзіць, пратэстны настроі застаюцца, але зараз усё гэта набывае крыху іншую якасць і іншы характар. Калі заўтра людзям, жыхарам Гомеля сказаць, што выходзім таму, што Лукашенко пасля нашага выхаду перастане быць прэзідэнтам ці самапрызначаным прэзідэнтам, безумоўна, у Гомелю выйдзе вельмі шмат людзей, але неабходна такая матывацыя, неабходна, каб было зразумела ўсім патэнцыйным удзельнікам, што іх удзел вырашыць нейкую праблему, і гэта будзе мець сэнс. Ну, безумоўна, калі вельмі моцна круціць, тому можна ўсё сарваць, і працэс выйдзе з-пад кантролю. Пагэтаму яны спачатку нешта зробяць, а потым назіраюць, якая рэакцыя, якія наступствы. Потым зноў нешта робяць і выбіраюць. Вось тут мякчэй спрацавалі. Быў вынік ці не было выніка. Тут больш жорстка, таксама які вынік. Грамадства у жніўні зрэагавала на жорсткасць уладаў. Ну, тады яны адступілі, таму што самі адчувалі, што рэакцыя будзе адпаведнай, ну, ці суразмернай, і лепш на нейкі перыяд крыху ўсё гэта прыглушыць і не выкарыстоўваць такі гвалт. Затрыманняў было шмат, размова ідзе пра сотні людзей. Напрыклад, у Гомелі толькі звярнуліся за дапамогай больш за 400 чалавек. Гэта не кажучы пра тых, хто не звяртаўся, хто самастойна вырашаў свае праблемы, хто не захацеў, каб недзе прозвішча было заважна. Пагэтаму цэлым па вобласці вось за гэты перыяд, ну, дакладна каля 1000 плюс-мінус. Гэта вельмі вялікая колькасць, яшчэ ў Беларусі такога не было. Гомель, безумоўна, больш залежны рэгіён. Тут менш насельніцтва, якое самастойна вырашае свае пытанні працаўладкавання, больш залежыць ад нейкіх прамысловых прадпрыемстваў. Пагэтаму складаней людзям праяўляць актыўнасць, таму што яны разумеюць, што заўтра пастануць праблемы. У параўнанні з тым жа Берасцем ці Гародняй, дзе людзі больш самастойныя ў сэнсе працы, і яны не так залежаць ад дзяржавы. Ну і, адпаведна, могуць больш актыўна ўдзельнічаць у акцыях.
Зараз ужо больш такія партызанскія формы, людзі альбо са сцягамі фатаграфуюцца і потым выкладваюць у сацыяльных сетках, альбо кожную нядзелю выходзяць на прагулкі па Савецкай, не выкарыстоўваючы ўжо такія відавочныя сімвалы, не выкарыстоўваючы бел-чырвона-белы сцяг, таму што улады вельмі нервова на гэта рэагуюць. Але тым не менш людзі выходзяць, каб паказаць сваё стаўленне, каб таму боку было зразумела, што пратэст ёсць, ён нікуды не падзенецца. Прыклад, наколькі вот па Савецкай ходзіць? Ты ж сам не бываеш там, да? Мне складаней у тым сэнсе, што мяне, відаць, прасцей неяк ідэнтыфікаваць. Пагэтаму так, але там у розныя моманты па-рознаму, ад дзесятку да сотню, тым больш, што міліцыя рэагуе, калі шмат людзей збіраецца, яны на гэта адразу рэагуюць і прымаюць меры. Па гэтаму проста людзі ідуць, не чапляюцца, бываюць выпадкі, калі чапляюцца і нават затрымліваюць. Па гэтаму... Вот у мінулую нядзелю чалавек то касцях дастала адразу ім... Так, вось, калі нейкае прамое такое ўказанне, што гэта ўдзельнік, дастаў сцяг, дастаў нейкія іншыя сімвалы, тады яны адразу на гэта адрэагавалі. А калі проста з кветкамі ідуць, ці то ўдзельнікі, ці то не ўдзельнікі, самім уладам нема вялікай зацікаўленасці, каб ужо жорстка захопліваць усіх, хто тут выходзіць. Асаблівасць гэтай кампаніі як на нацыянальным, так і на рэгіянальным узроўні, што няма нейкіх лідараў, азначаных лідараў па розных прычынах, але галоўная прычына ў тым, што вось гэтая кампанія была кампаніяй высвятлення адносінаў паміж грамадствам і ўладай, не паміж апазіцыяй улады, а менавіта паміж грамадствам і ўлады. Апазіцыя ў пэўнай ступені засталася недзе збоку. Па гэтаму і лідары не з'явіліся, і ўлады рэагавалі на лідараў, і ўлады увесь пратэсны рух успрымаюць, што ёсць нейкая вертыкаль, як у іх, усё адбудавана, нейкія каардынатары. Яны, калі збівалі людзей, катавалі, пыталіся, хто каардынатар. А насамрэч усё даволі стыхійна, і гэты фармат апраўдвае сябе, таму што можна ізаляваць, можна пасадзіць северынца, можна пасадзіць Гомель, кагосьці з рэгіянальных лідараў, але калі ўдзельнікаў шмат і калі ўдзельнікі выходзяць не таму, што іх нехта заклікаў, а таму, што яны адчуваюць такую патрэбу, унутраную патрэбу, то з гэтым змагацца нашмат складаней, і улады тут маюць пэўныя праблемы. Слухай, ты кажаш, можна пасадзіць, але ж насамрэч не то, што можна пасадзіць, а насамрэч всіх лідараў адразу судзяць. То есть жорстка адразу так вот они себя паводзяць, адразу адсекаць лідараў, адразу іх нейтралізаваць. Так, і яны яшчэ да дня галасавання шмат каго пасадзілі, разумеючы, што гэтыя людзі будуць лідарамі пратэстаў. Але зноў жа пазней апынулася так, што для пратэсту няма патрэбы ў нейкіх канкрэтных лідарах. Пратэсты адбываюцца таму, што людзі супраць таго, што у Беларусі, супраць той хлусні, супраць фальшавання галасавання і так далей. З таго, што раней не было, гэта валанцёрства, безумоўна, гэта не рэгіянальная нейкая асаблівасць, але мы раней ніколі не сутыкаліся з тым, каб валанцёры настолькі актыўна працавалі, дзяжурылі ў судах, дапамагалі тым, хто апынуўся за кратамі, збіралі сродкі нейкія, збіралі перадачы прадуктовыя. Вось гэта новая такая з'ява.
і безумоўна вот такая дапамога, салідарнасць, валанцёрства, гэта значная вялікая падтрымка пратэснаму руху. У Гомелі ёсць актыўнасць па раёнах, і фестываль, і 104, і шведская горка, і сонечная. Па гэтаму недзе больш актыўна, недзе менш актыўна, там Латава, на Сельмашы. Ну і безумоўна, такога раней не было, і ніхто не чакаў. Там больш, што актыўная частка апазіцыі заўсёды больш у цэнтры неяк канцэнтравалася, і нейкія актыўнасці больш у цэнтры былі, а зараз цэнтр імкнуцца прыдушыць, па гэтаму людзі актыўнічаюць на ўскраінах горада. Людзей паменела таму, што заўсёды нейкія высылкі павінны даваць нейкі плён, і калі кожны раз хадзіць, а перспектыў пакуль не бачна, безумоўна, гэта і стамляе, і гэта зніжае матывацыю. Людзі перасталі хадзіць не таму, што яны змірыліся з існуючым, з тым, што існуе ў Беларусі сёння, а таму, што няма вось такой матывацыі, калі мы выйшлі і вырашылі нейкую праблему, калі мы выйшлі і змянілі ўладу, калі мы выйшлі, дэмакратыя прыйшла ў Беларусь. Поэтому готовность выходзіць ёсць, але няма готовнасці рызыкаваць, толькі вось тут і цяпер выйсці на 5 хвілін, каб потым атрымаць штраф. Гэта не мае вялікага сэнсу. Гэта ў шырокім сэнсе мае значэнне, але для вырашэння больш глобальных праблем гэта не зусім тое, што патрэбна ад людзей.